Гляди, Наташа, какая цудоўная майская ночь. Все вокол небо сцішылася, проникла до земли. Это только так здаецца. А Днепро не спіць. Бачиш, як гайдаються його хвалі? Сумно мне, Андрей. Завтра тебе уже не будет со мной. Ну, не треба сумовать, Наталочка. В листопаде я приеду. В листопаде. А сегодня еще только 11 мая. Мне уже 12. Так будешь чакать? Замуж не выскочишь? Обов'язково вискочу. Ось як тільки здам державний екзамен, і так одразу й замуж. А говорила, кохаешь. Ти все не віриш. Я там кохаю. І буду чекати. Ходім. Поздно вже. А может, посидим еще крыху? 5 хвилин. Не, 10. Ведаешь, мне зараз чомусь вспомнилось, як ми познайомилися. Я пам'ятаю. Пам'ятаєш? Ага, вокзал, теснота, ні сесть і ні стать, а яка черга з білетами. Думала, тоді просиджу цілий тиждень і не вийду. Тады мы долго чекали открытия кассы и про многое переговорили. Успомнили нават колосовских Степку и Оленку. Степка Барута пехотой пройшов усе 100 верст, покуль добрался до Минска. Чим було душиться у гэтай спякоті, лепш би і нам було ісці пешком. А лишь я достал билеты, и мы поехали. И памятаешь, як хорошо размаўлялі всю дорогу про Колоса и яго твор на просторах життя. Так, я тоді сказала тобі, що просто закохана у Оленку і Степку. Хотіла, каб на екзамені попитали про їх. Да де там? Такий білет витягнула. А у нас с тобою, як у Толстого, Андрей и Наташа. Ой, заговорилися ми. Иди, Наталочка, иди, спи. А раніцой я по тебе приду. Мы разом пойдем на вокзал. Андрей, родный мой. Гэта было давно. 1941 год. Вучоба, мары, Андрей. 5 год прайшло з таго часу. Хутка зноў май. А як змянілася жыццё, як усё змянілася. Засталіся толькі ўспаміны. Завтра ў 6 класе паўтарэнне Колоса. Стёпка і Ленка, мои любимые герои. Трэба як мага лепш падрыхтавацца да заняткаў. Вы, бачу, прыхільніца Колоса. Я таксама. Маім ідэалам заўсёды быў Стёпка Барута. Не. Лепш не ўспамінаць, не думаць. Уключу лепш радыё. У рэспубліцы поўным ходам ідуць пасяўныя работы. У ліку перадавых Грэцкі раён, старшыня райвыканкома таварыш Бярозін. Сельскія механізатары ўзялі павышаныя абавязательствы. Усе работаюць у Бярозін? Андрей? Не можа гэтага быць. Ён жа загінуў у 42-м годзе. І Сергей і Галя пісалі, што яго няма. А хіба мала аднолькавых прозвішчаў і імён на свеце? А калі ён? Трэба ехаць, зараз жа ехаць. Можа, ён жанаты? Не, ўсё роўна.
Усё роўна я павінна ведаць усё. Нават гэта. Павел Антонович, я больше не пойду в третью палату, хоть звольняйте с працы. Хоть что, усё роўна. Ну, супакойцеся, сонечка, супакойцеся. Чарговая непрыемнасць. Ды не, вы толькі ўявіце сабе. За цэлы тыдзень я не чую ад яго нічога іншага, як дайце мне атруту. Так. А сёння выгнаў мяне з палаты. Вы б паглядзелі, якія ў яго былі вочы. Так. Ранены страшэнна пакутае. Вы ж ведаеце, левая нага ў яго раздроблена, гангрэна ў правой руцэ. Будзем рыхтаваць хворага да аперацыі. І вось яшчэ што. Тэрмінова паведаміце пра гэта яго родным. Але куды паведаміць? Мы ж не ведаем яго імя, прозвішча, адкуль ён, з якой часці. Павінны ж быць дакументы. Іх не знайшлі. У гімнасцёрцы ляжала толькі фотокартка маладой дзяўчыны. На адвароце надпіс «Прыязджай, буду чакаць». 11 мая 1941 года. Мусіць, тая, што дарыла, ведала. Ён будзе памятаць яе імя, як яна яго, і без подпісу. Эх, такога Геркулеса парэзаць. Хворы прыйшоў у прытомнасць толькі на 9-й дзень пасля аперацыі. Але жыць не хацеў. Уявіце, сонечка, яго псіхічны стан. Яму здаецца, што ён цяпер нікуды не варты, што для бацькоў ён будзе карай, цяжарам, пакутай. Думкі хворага я чытаю, як па кнізе. Але як прымусіць яго выкінуць іх з галавы? Я не ведаю, Павел Антонович, не ведаю. А можа, Арыну Михайловну паклікаць? Сапраўды, хворыя любяць яе. Ну, што сніў, голубок? Дома быў. Дома пабыў. Бач, эш ты, ажно і павесялеў. А я гляджу, спіш і усміхаешся. Няхай паспіць, думаю. Снеданне не ўцячэ, а прыемны сон не вернеш. Пакуль вось вязаннем занялася. Вы, няня, вельмі падобны на маю маці. Калі я ад'язджаў з дому, яна таксама спяшалася навязаць мне шкарпэткі. І так спрытна бегалі в яе руках вязальныя пруткі. Ну вот, бач? Ой, што я табе раскажу? Паслухай. Раніцай прыйшла ў 7-ю палату, а Мішка і кажа: няня, я сёння рыбу лавіў. А сам задеваецца смехом. Чого ж, кажу, табе смешна? І дзе ты лавіў яе, пытаюся. Гэта я сню, што лаўлю. Кажа, у рэчцы і кладу ў панчоху. А панчоха парваная. У юны праз дзірачкі паўцякалі, смеецца, заходзіцца ад смеху. Ой, ого, голубок, добры сон многа значыць, весялей чалавеку. Ён і пад'есць добра. Ой, ды што гэта я? Надумалася цябе уюнамі мішкавымі карміць. Зараз, голубок, зараз. Снеданне прынясу. Не хацела раней прыносіць, усё роўна астыла б.
Будить пошкодовала. Нехай, думаю, поспить. Так хорошо в сне посмехаешься. Ты что это? Что это ты в очи заплющил? Бач, я уже снедать принесла. Люди скоро по другому разу есть не захочут. А мы с тобой все казки рассказываем. Ну, о, поспробуй, голубок. Бульон смачный, поспробуй. Дай Бог на поправку пойде. Тогда и аппетит прийде. Не хочется, няня. Вот ты, не хочется, не хочется. А ты все равно ешь. Ешь. Силой ешь. І мама мне так казала в дзяцінстве, калі я хварэў. До речи, а як зовут тебя? Андрей. Андрей, Андрейка, о, доброе имя, доброе. Ну, ешь хутчэй, Андрейка. Ну, ешь, ешь, а то все остынет. Вот так вот. Вот так вот, на здоровье тебе. О, да. Ну, вот. А теперь шклянку кавы выпей. Потихоньку, потихоньку, вот так. Дякую, нянечка. Дякую. На здоровье, голубок. На здоровье. Ты полежи крыху один. Полежи. Я посуд отнесу. И одразу вернусь до тебя. Арина Михайловна, неужо накормили? Ну и Арина Михайловна. А вы, разумники, лезли, мусить, у душу с лаптями. Лет до труны хлопца не довели. А вы побудьте з ім, Арина Михайловна. Это добре, что ён до вас горнится. Маці ўсё успамінае. Цяжко зараз яму. Зусім малады яшчэ. І дзяўчына ў яго ёсць. Відаць, не ведае, што здарылася з ім. Да што і казаць, цяжка. А такі добры хлопец. Ну, як ты, голубок? Я тебе зараз подушку вышей подобью. Вот так, во. И про стену расправлю. Вот так, во. Дякую, няня. А ты лежи, лежи. Лежи. А я посижу коли тебе. Часом и работу свою скончу. Во, бачишь? Шалик спешаюсь я завязать. Завтра уже Игорь едет до дома. Да гостинец на дорогу хочу дать. Які Ігор? А до з 9-й палаты. Ой, боже мой, помучился бедный. Але уже, дяковать Богу, молодец. Рады, рады, до маті едет. А што з ім? З Ігорем? Да теперь ничего, здоров, ничего. Зрабили операцию левого вока. Вока? Хіба ж можна раўняць? Да не кажи, не кажи. Мучился он вельми. Твар увесь опаленный. Еще и ногу ампутовали. Куды я теперь годны кричить? Хочу померти. Да кто ж помирает за этого, а? А теперь вунікі молодец. Трохи толькі бачна, што пакульгае. Дзяўчына да яго прыязджала. Як расказалі ёй, што ён тут вырабляў, дык яна яму і кажа. Не думала, што, кажа, у мяне ты такі дурань. А ў мяне, няня, таксама некалі была дзяўчына. Наталачка. Была. А куда же она поделась? Не ведаю. А ты напиши ей.
Вось Ігор пахваліўся мне. Поеду, Арина Михайловна, до сваёй веры. Няхай што хоча, той робіць са сваім дурнем, во як. О, так вось усе мае галубкі разлятаюцца. Привыкну уже, здаецца, як да сыноў. А яны і паляцяць ад мяне. Шкада? Шкада, вядома, але і радасна на душы. Паляціш і ты, голубок, паляціш. А цяпер спі. Адпачывай. А то я табе нагаварила 7 карабоў пра вас старую. Я засну, няня. Толькі потым вы да мяне зноў прыйдзіце, добра? Ну, добра, добра. Добра. Адпачывай пакуль. Дні беглі, абганяючы адзін другога. Андрэй адчуў сябе ўжо значна лепш, прыкметна папраўляўся. І ўжо не кідаў на нас сясцёр, калі мы прыносілі яму лякарствы тых страшэнных позіркаў, ад якіх мы раней гатовы былі ўцякаць з палаты. Але ўсе бачылі, як пакутваў ён. Адна толькі Арина Михайловна адчувала сябе з хворым проста і смела. Яна не пакідала яго аднаго ні на гадзіну. Вось і сёння, як і звычайна, няня падсела да яго ложка са сваім вечным вязаннем, якому не было канца. Все думаешь об нечем. Сумуешь? Радоваться трэба, что поправляешься. А ты хмурі, як осенняя ночка. Андрейка, прочитай мне вось лепш письмо. Его Сонечка принесла. А я ничего не разберу нават в окулярах. Ох, и хитрая ж вы, няня, хитрая. Але давайте почитаем. Поглядим, кто гэта вам письмы шле. Калі хлопцы, дык сердаваць буду. А ты думал, кто? Вядома, хлопцы, ды яшчэ якія пазайздросціш. На, читай же, голубок, читай. Дорогая нянечка, учора атрымаў твой ліст. Ага. Шчыра дзякую за ўсё тое добрае, што ты зрабіла для мяне. Голубок. Спачатку ты радоў 5 пра мяне. Гэта я і сама прачытала ўжо. Пра яго лепш пачытай, пра яго. Як ён там? От як ён там, мне цікава. Не Прачытай. хітруй, няня, не хітруй. Слухай за ўсё тое добрае, што ты зрабіла для мяне. Жыву я цяпер добра, працую, днямі атрымаю пратэз. Тады лаўчэй будзе хадзіць у школу. Каб ты ведала, нянечка, якім шчаслівым я адчуваю сябе ў школе. Сорамна нават успомніць, што было раней. У цябе, мусіць, больш няма такіх перчыкаў. Смеешься, голубок. Мабыць, у твой огород каменчик залетел, а? Смейся. Не ты один таки на свете. Еще у тую войну я нагледзелася ўсяго. А я ж табе, голубок, не казала. Мой жа муж, небожчык, у 15-тым, як рэшата з фронту вярнуўся. І таксама, як і ты, заладзіў адно. Ні жыццём не на свеце. Я уже не ведала, што рабіць, як яго на сцежку вывесці. Дай, думаю, апошні сродак выкарыстаю. Прынесла сына, а яму толькі другі год пайшоў. Шустры такі. Тут бежыць, там зачэпіцца і ўпадзе. І ўсё смеецца. И что ты думаешь, голубок? А? Образумился человек. Ну, а далей? Як потым вы? Ну, муж працаваў у канторы, і он же у мяне пісьменны быў. А як добра мы жылі, голубок, дай Бог кожнаму. Ніколі ў нас багацця асаблівага не было, а весялосці поўная хата. Сын рос. Радаваліся на яго гледзячы. Няня, ну, а як же ты? Ён же
без ноги, без руки. Мусить так з жалости и жила з ім. А хіба можна мужу з жонкою без жалості? Але ж, голубок, чоловік же не змінився, серце у його тоє, розум так само. Чоловік же застався, який був. А я розуміла і любила його. А ти жалость, жалость. А як же без жалості? І моя Наташа обіцяла мяне чакаць. І заўсёды паўтарала: няхай сабе цяжка, але ўдваіх. Цяжар на одну спіну, паўцяжара на дзве. Вось, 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 во. І я табе тое ж кажу. А можа, і яе ўжо няма. Можа, у Германію загналі? Ці замуж выйшла? Все не веришь. Я кахаю тебя, Андрейка, и буду чакать. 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 Я, няня, домоў. Домоў на случайну хочу з'ездзіць. У сваю вёску. Убачыць бацьку, маці, брата, сясцёр. Галя ўжо мусіць дарослая. У іх і пра Наташу спытаю. Даўно пора. А ты ўсё маўчыш. Маўчу. Маўчу. Баюся, што ўсе будуць мяне шкадаваць, у вочы падбадзёрваць, а за вочы, напэўна, гаварыць: трэба ж гэтак пакалечыць Яўхімавага Андрэя. Быў хлопец як дуб, а цяпер што засталося? Не, відаць, не паеду. Трэба ехаць. Поедешь, голубок. Маці ж чакае. Яна выплакала ўсе вочы і праглядзела дарогу, цябе чакаючы, сваё дзіця. Даражэй же для яе няма нічога. Ох, голубок, голубок. Як трэба шанаваць маці. Запомні мае словы. Папраўляўся Андрэй. Зажывалі яго раны. І калі вясна, адзеўшыся ў майскую сукенку, захадзіла на дварэ гаспадыняй, ён адчуў прыліў жыццёвых сіл. Ну что ж, выдатно. Павел Антонович, выгнали вы мяне, ці хоць раз вылаялі б добра. За что? Не магу я не адчуваць сваёй віны перад вами, перад Сонечкай, перад няняй. Прашу вас, і ўсіх прашу прабачыць мяне за тое, што было. Добре, добре. Як будем цалавацца на развітанне, тады і прабяру за ўсё. Ясна. У ясны чэрвеньскі ранак Андрэй пакідаў шпіталь, дзе праляжаў больш года. Арына Михайловна абняла яго, 3 разы пацалавала і перахрысціла на дарогу. Піши, голубок. Не забывай. Арина Михайловна, як буду жаниться, няня, да где б вы не будете, а на вяселле до мяне павінны прыехаць. Ну, калі запросіш, прыеду. Ехаць са шпіталя малады чалавек, гэта яшчэ не значыць, што можна парушаць рэжым. Хутчэй, хутчэй у сталовую. Ну вось, бачыце, Павел Антонович, ёсць прычына паругаць мяне на развітанне. Але ў дарозе пад'ем. Глядзіце, які мяшок напакавалі. Дякую вам ад усёй душы. Усім шчыра дякую. І яшчэ раз прабачце мне. Прабачце. Ну, пойдем. Всего доброго. Всего доброго. Андрей, Арина.
Добрый день. Добрый день. Вам кого? По якой справе? Я хотела паговорыць. Мне патрэбна ўбачыць Бярозіна, старшыню райсавета. Ён запрасіў да сябе вось гэтую жанчыну. Вы праходзьце, калі ласка. Дзякуй. Добра, я пачакаю. Добра. Мусіць, удава? Бедная жанчына. Муж інвалід. Які з яго работнік? Так. А ў яе 4 дзяцей. Добрый день. Добрый день. Проходите, коли ласка. Присядьте, прошу вас. Ну, что у вас? Вось. Заява. Ну, добро. Ну, присядьте. Так. Ну, добро. Не хвалюйтесь. Хата будет. Не обещаю, что праз тыдзень. Потерпеть придется, а на осень будете уже в своей хате. Дякую вам за доброе слово. А что муж инвалид, так теперь таких много. Знойдется справа и для его. А вот с этой паперкой подойдите до старшыні сельсовета. Ну, и он ведает, что робить, разумеете? Дякую, добрый человек. Всего вам наилепшего. Всего. Бывайте здоровы. Бывайте здоровы. Голубочка, прочитайте, что ён тут написал. Так. Інваліду холаду будаваць хату ў першую чаргу. Аб прынятых мерах далажыць 18-го. Бярозін. Ай-яй-яй, які чалавек. Ні крыку, ні гонару. А сам бедный левой рукой піша. Нина Ивановна, Я слухаю. вот гэтыя заявы возьмите, коли ласка, на контроль. Добра. Андрей! Наташа? Наташа? Наталочка. Веди меня в свой дом, Андрей. А то что ж мы будем так стоять под воротами? Ой, Наташа, ты пробачь мне мою такую неудалую гостинность. Ты разумеешь, что у меня вось тут робится? Ходим, Андрейка. Мама? Я тут, сынок. Мама? А Это Наташа. А дочушка ты моя. Ледь дочакаліся. Приехала. Ці думала яго такого убачыць? Мам. А мы ўжо ўсе вочы праглядзелі цябе чакаючы. Як прыйшло твоё пісьмо, дык, здаецца, на свет нарадзіліся. А ён верыць і не верыць. А я, як пачула па радыё старшыня райвыканкома таварыш Бярозін, так усё роўна, як мяне хто аглушыў. Не ведаю, куды кінуцца, што рабіць. Жывы, а пра сябе не паведамляе. А потым думаю, хай Андрэй жанаты, разжанаты, я поеду і сама пагляджу, што ды як. Рашыла адразу бегчы на вакзал і зараз жа ехаць, а потым успомніла, поезд ідзе раніцай, ды на рабоце ж я, трэба в отпуск браць. А назаўтра і Андрэева пісьмо прыйшло. Сынок, трэба ж частаваць госцю. Вядзі яе ў пакой. Распранайся, дачушка, распранайся. Што ж так стаяць? Ну, некалі, Наташа, я быў спрытным кавалерам. Ну, а цяпер дазволь, як магу дапамагчы табе. Андрей, сказаць па праўдзе, я адвыкла ад гэтага. Праходь, калі ласка, ў пакой. Праходь.
Ой, як много у тебе книг. А помніш, Наташа, з чого почалося наше знайомство? Як не помніць са Стёпкі і Аленкі. Мы таксама тады выходзілі на прастору жыцця. Як гэта даўно было. І мы былі яшчэ такія маладыя. Ну і цяпер яшчэ не старыя. Так. Але і ты, і я многае пабачылі ў жыцці. Многае пазналі, перажылі. Мы зноў разам. І гэта цудоўна. Наташа, ты сапраўды ранейшая. Ці толькі баішся зрабіць мне балюча? Андрэй. Скажи адразу. Праўду скажи. Андрэй, родны мой. Я такая, як і была. Ці ж я паехал б да цябе, каб была іншаю. Калісьці, Наталачка, мы з табою марылі аб шчасці. Гэтае шчасце, любы, давай будаваць разам. Ты сказала разам, Наташа? Вядома, разам.